ранішні часи розум, ніби вискохле позаніже тіло, ніби віддаляється бігом нікуди у своїх справах. Тело Марии, твердое и сухое, ніби шерствелый кавалок великодного пирога. Тело, дотик, до якого приносить йому одно нервозність, а коли теплим або гострим, тоді рефлекторне дригання. Тело, якое подається їй одиною власністю. Іменно від тому я настав чужим. Марія розглядає ямінки, складки, варикозний брод, шилінку, горошки, лосинки, червоні плямки. Ножки опущены долу, на той стороне. В этот момент ей хочется застыть, замерці в некой, как больше пригожей, такой натуральной поставе, как быцем на портретах постмортом викторианской эпохи. И это отрывается на языках Ирины. Потом нечто чешется, телефонує, сигналить со дворы. Мария, Ходьки-Няходьки вертается свет живых. Ты снова переконаться, что им ничего не отбывается. Бесчастье, коли снег перетворяется в падающую только по ветру. Міжмов'я, коли мовчання не прорастає в слови, закрасаючи у роті до пластмасової пелестки розу. Міжладдя, коли емоції і спокій натягнуті тонкой пленкой обыякованности. Шепче Марія, ми вирішили на зніміння. Нам на коновалах розсипаться присах на судні емоції, жести, погибля блінки, емоції. Робота вийшла на полі, якої немає носі, а я були. Мария часто засинає в самых нечаканных местах. В автобусе, в черзі по на хліб. Подчас розмови за випадковою пляшечкою з некими непознайомими у парку. В гэты момант
Марія каже: я сон. Я зусім сон. Альбо дакладней сні. Калі мець на ўвазе не з'яву, але вязкі, павольны працэс. Невысочего пакрысе выплёскваецца пад накладніцу до гаршочка, прымушаючы ўсіх навакольных мух замерці в экстазе злаславёнай смерці. Сненне – гэта працэс. Паступовае змяненне тэмпературы цела, колеру ўнутры, тактыльных адчуванняў. Парэнчы в аўтобусе іх падаюцца зробленымі з пластыліну. Як зрэшты асфальт пад нагамі, якому яна цяпер можа надаваць прывабную форму, націскаючы мыском свайго бота. Твар міліцыянера таксама з пластыліну, варта яго дакрануцца, каб гэта зразумець. У сне на любе зляпіць з гэтага паўсотнага пластыліну дзівосныя фігуры, змяняючы самым абліччы зямлі. А праз грамадскае тулава з гэтага чалавека, мне здаецца, можна ўвогуле прасунуць руку. Марыя ўмее спаць, не заплюшчваючы вачэй, не спыняючы млявыя размовы, не выпускаючы шклянкі з рук. Сон цячэ па ейных венах, як нейкая эфірная субстанцыя, замяняючы ацяжэлую кроў. Часам у сне яна адчувае, нібы яе скура стала зусім тонкай, працёрлася амаль на дзірачку. Быццам яшчэ зусім трошачкі, і ўсё тое, што ўнутры адтуль пасыпецца. Часам у сне яна нават збірае ўласнае змесціва з падлогі, ды з нявіннаю змешачкай запіхвае яго назад. Быццам памаду і туш, што выпалі з парванай касметычкі. І здзіўляецца таму, наколькі лёгкімі могуць быць лёгкія. У сне яна заўсёды трапляе нейкае бяспечнае утульнае месца. Лясная рашулка, чые берагі параслі мхом, у абдоймах якога яе дакладна ніхто не пакрыўдзіць. Печ закінутага крематорыя, якой можна прыемна распрастаць ногі, загарнуўшыся в цёплую коўдру. Надзейна абсталяваная схованка для цеплатрасы, якая здаецца паратункам пасля шэрагу пярэдніх падзей, часто ей падаецца, нібы яе цела атачае вадкасць. Трохі клейкая, але прыемная і цёплая. Там ёй надзвычай камфортна, як быццам ляжыць. Сон Марыі ўпарты, так проста яго не адолець. Ён расшуршацоўвае бок нягеглую рэчаіснасць. Талая вода пад нагамі, грубы вокрык на блокпосце, нехта штурхае за плечо со сваімі, гэта опять наркоманка. Такі моманты Марыя шэпча: я сон, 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 я сон. Дакладней, сненне, калі мець на ўвазе не з'яву, але працэс. Сон расставляе свае акцэнты спрыняцця. І
Крывыя цені галінак на шурпатым асфальце дадаюцца ёй куды больш істотнымі, ніж пачутыя сёння навіны пра пачатак спецаперацыі. Сне кроплі дажджу, што сцякаюць па шыбіне, раптоўна атрымліваюць сваю вызначаную звыш мэту шляху. Вечнае пытанне навошта і наогул падаецца адно шапаценнем каляровых паперак на прутках вентылятара. Часам сон абуджае да дзеяння іголачкі беспрычыннага шчасця, пасля якіх яшчэ доўга ніякавата, нібы з бадуна. Але самае цікавае ў сне – гэта смерць. Падзенне з хмарачосу, лабавое ступенне на матацыкле, мернае і відавочна незваротнае апусканне ў водную багну, бясплённая барацьба, адчуванне адчаю, канвульсіі. Марыя любіць паміраць у сне, і гэта атрымліваецца надзвычай часта і вельмі вынаходліва. Смерць, хоць ненадоўга абуджае замарожаныя нервовыя клеткі. Смерць падаецца ёй найлепшым атракцыёнам у жыцці. Марыя, не распрануўшыся, плюхаецца ў ложак на брудныя прасціны, якія яна ніколі не прыбірае. Стома чамусьці даецца ў знакі куды болей, ніж голад. Стома, нібы нецярплівы мужчына, навальваецца на яе валодвае, лёгка перадольваючы явы супраціў. У кватэры ўжо паўзмрок, але яна не запальвае святло. Подзьмухі ветра адцаняюць фіранку, і ў пакой трапляюць водбліскі фар выпадковых машын.
Паверхам вышэй хтосьці глядзіць футбол, шуваць таксама грудь і посуду. Достань, блядь, не будут твои котлеты, как Букин, на молоток. Мария перекатывается со спины на живот, утыкается тваром в подушку, заплюшивая вочи. Приемная нерухомость. И хочется заспевать для его песню. И она уявляет их песню, злучая их, утворяя в их телах скразные оттулины и робить их нечем одним. Тело Марии теперь уже не здається їй таким монолітним. Бывает звычайно. У ім открываются споры, праз якія трапляе паветра. Яна можа адчуваць сваім целам паўзрок, што пануе ў пакоі, выгіны кветак на падваконні і нават дождж, які пойдзе за вакном яшчэ толькі праз колькі хвілінаў. Цяпер яна можа спяваць сваім целам. І вось песня загучыць яе ўяўленні. Ён таксама в яе ўяўленні. І песня робіць яго там прысутным. Яна здатна нават чуць гэтую песню яго ўяўленні. І няма нічога страшнага ў тым, што гэтая песня про смерть. Марии хочется промовлять это слово на музычный лад, цягнуць яго сваім прыгожым сапрана, якое было дадзена ёй таксама толькі ва ўяўленні. Смерть во все часы была найлепшай тэмай для песні. Смерть — это зусім не яе цяперашняя рэальнасць. Смерть бывае адно ў шумерскіх паданнях альбо на карцінах рафаэлітаў. Смерть ніколі не прыйдзе ў едну пакаёўку з гэтымі выцвілымі кветачкамі на шпалерах і лінолеумом на кухні, узбухлым, якія, здаецца, ад слёзу. Смерць заўсёды уяўлялася ёй нейкай атрыбутыўнай прыкметай часу. Але тут час застыў. Тыя кавалкі тушаніны в бляшанках на забытым стратэгічным складзе. Аднак Марыі цяпер дадзена адчуваць час. Прычым зусім неяк непазбежнасць альбо імператыў, але таксама зусім неяк смерць. Яе цяперашнім часам раптоўна становяцца панчохі, знятыя пасля насычанага ўражаннямі дня і пакладзеныя на скрае гатэльнага ложка. Клапкі на якім будуць прыемныя ўспаміны. Альбо замілаванне, калі ў парку спасярод выезнага горада яна раптам убачыла жывога возыка. Альбо той момент, калі попросили недолго потрываць на руках пессимистичную дзяўчынку і немаўля паспела насіпаць Марыі на сукенку. Марыя хоча занурыцца кожны з гэтых момантаў і навекі зрабіць яго сваёй рэчаіснасцю. Як быццам паставіць
напав сусід на самим приємним ягоним кадром. Перед тим, як здариться непозбежний драматургії конфлікт. Разумение того, что это немагчыма, накотвае пых маля болю. Своими обгрызенными пословцами мои обвиняются мягкие, крапленые тексты. Затем стає ложка, самостійно вітальну, вертається на екрані вияви свого народного городу. Врешті трапляє на прогноз надвор'я Евроньюз. Послухмяно довідується, скільки градусів завтра буде в Бейруті, а скільки в Монтевідео. Затем выключает телевизор, где садится в ложу, затем встает, помыть яшчэ за вчорашний посуд. Затем ізноў включает телевизор, и он, взрывая поветра, зловесными колыханки. Спорим, тіло Марії поступово зачиняється, ніби амбразури в пулеметному доті. І незабаром вона не може відчувати зовсім нічого. Тіло Марії – це її оболонка, яка обороняє і оберігає. Что застанется от моих слезов, от моего легкого вынупустного, от моей поголенной на головы, от складки на твоем животе, от бесконцых сумневов.
такая возникает история. Дякую. Перформанс екзерцитичний концерт. Зараз буде пауза, ну, хвилину просто, напевно, 15, можна ходити попалить, просто подрихтовать там гук для нового, больше, такого масштабного перформансу.